Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. О, а дзе ж гэта Топа і Цёма? Вы іх не бачылі? Не? Топа, Цёма, дзе вы? Ой! Ура! А я ў дзядулю Дабрадзея трапіў, я малайчына. Ой. Топа, Цёма, па-першае, вы мяне напалохалі. Па-другое, дзе ваша прывітанне? Ой, прабачце, дзядулечка, і прывітанне. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы з Цёмам у выбівалы гуляем. Я яго ўжо 30 разоў выбіў, а ён мяне толькі 10. Не 10, а 11. Ну, 11 усё роўна значна менш за мяне. Дзядуля Дабрадзей, а давайце з намі, а? Утрох у выбівалы значна лепей гуляць. Я у выбівалы? Ну што вы? Ну што? Вы ж у нас яшчэ ого-го які! Спрытны, жвавы. Я ўпэўнены, і рукі ў вас моцныя, і вока трапнае. Гэта, вядома, праўда. Калісьці, сябры мае, я быў самым лепшым стралком у класе. І мне на лінейцы нават падзяку аб'явілі і грамату ўручылі. Ай, вось бачыце, успомнім, як гаворыцца, былыя гады. А давайце! Значыць, тлумачу правілы. Ага. Цёма скача паміж намі, а мы ў яго стараемся трапіць мячом. Адным словам, выбіць. Зразумела. А чаму гэта мяне зноў выбіваць? О, а таму што ў цябе ачкоў, Цёма, менш, чым у мяне. Такія правілы. Ну, пачалі. Ага. І, ава! Ура, ура, ура! А што я казаў? Лоўкасць рук і ніякага падману. Ачко ваша, дзядуля Дабрадзей. Здорава! Мяняемся, Цёма! Нарэшце мы цябе выбілі. Цёма, мы да каго звяртаемся? Ты чаго не адказваеш? Пакрыўдзіўся? Цёмачка, ау! Ты нас чуеш? Не варушыцца. Стаіць нібы помнік. Ну, да што ж такое? Мячык зусім лёгка да яго дакрануўся, а ён аслупянеў. А можа, у ягоным арганізме нешта парушылася? Як кажуць, адбыўся збой. Што ж рабіць? Трэба хуткую дапамогу выклікаць. Так, дзе мой тэлефон? Вось, адзін. Не трэба ніякай хуткай дапамогі. Зараз пройдзе. Цёма, ты нас чуеш? А? Толькі што пачаў чуць. Ой. А ты можаш лапкай паварушыць? Не магу. Ой, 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 ой. Всё, я тэлефаную доктару. Не, ужо, здаецца, магу. Ой, адпускаць пачала. Ды што з табой здарылася? Ой, сам не ведаю. Ой, галава закружылася, у вачах раптам пацямнела. Я вас спачатку і бачыць перастаў, і не чуў нікога. Ай-ой-ой, а зараз як? Прайшло. Ой, толькі слабасць вялікая, мне б паляжаць, а? Вядома, вядома, паляжы. Вось табе падушачка мякенькая. Адпачывай, Цёмачка, адпачывай. А як жа гульня? Я ж павінен адыграць. Забудь! Ты нічога не павінен. Гульню потым з самага пачатку пачнем. Галоўнае, папраўляй. Дзякуй, Топа, ты сапраўдны сябар. А магу я гарбаты з пернікам папрасіць? Конечно. Што захацелася. Конечно, Цёмачка. Я свежую гарбату завару, а ты, Топа, пернікі прынясі. Ого, я мігам! Ну і здорово я прыдумаў хворым прыкінуцца. Усе за цябе хвалююцца, твае жаданні выконваюць, а ты толькі каманды хворым голасам даеш. Хачу тое, хачу гэтае. А ўсё з мячыка пачалося. О, дзядуля ты бурадзей, а вы ўжо вярнуліся. Ну так. А я гляджу, Цёма, ты ўжо зусім паправіўся. Не. Не. З чаго вы ўзялі? А, ты так падалося. Вось, Цёмачка, О, трымай. Ага. Смачныя. О, Ой, дзякуй, О. сябры мае, што б я без вас рабіў? Ой. Так, мы твае сябры. І ты наш сябар. Ага. Гэта так. Мы адзін за аднаго, як кажуць, і ў агонь, і ў ваду. Ага, і не падманваем, і дапамагаем, і хітрыкамі рознымі не займаемся. Так, Цёма? А? Ага. Вы ўсё зразумелі, дзядуля Дабрадзей? О, не адразу, але зразумеў. Выяўляецца, што ты выдатны артыст, Цёма. Аб чым гэта вы? Што? Хто зразумеў? Растлумачце мне, бо я нічога не разумею. А я сам не ведаю, як такое атрымалася. О. Ну, я спачатку вырашыў проста пажартаваць. Ага. А потым як у ролю ўвайшоў і спыніцца не змог. Дык ты ўсё гэта прыдумаў? Так, І тое, што акамянеў, і што і зрок, і слых згубіў. ну прыдумаў. А вы так за мяне хваляваліся, і мне гэта вельмі прыемна было. Ну і ну. Я, Цёма, ад цябе такога не чакаў. Я сам ад сябе такога не чакаў, і вы больш не будзеце са мной сябраваць. Правільна! Нашто вам такі сябар? Ну што ты, Цёма, вядома, будзем. Толькі нам паабяцай, больш ніколі сваіх сяброў не падманваць. Абяцаю. Ось і добра. Ну а зараз, калі ў калыханцы хворых больш няма, будзем глядзець мультфільм. Будзем! Глядзім! Ну вось, а пасля такога цудоўнага мультфільма, што трэба рабіць? Да адпачынку рыхтавацца. Лапкі і тварыкі мыем, зубкі чысцім. Ага. І ў ложачкі бяжым, сны глядзець. Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.